Сярод 25 льнозаводаў рэспублікі Пружанскі самы прагрэсіўны, самы наватарскі па асвойванні інтэнсіўных тэхналогій, як па апрацоўцы льну, так і па яго вырошчванні, якім прадпрыемства на сур'ёзным узроўні займаецца больш 20 год з 30 свайго існавання. Менавіта у Пружанскай льнозавода самае вялікае ў рэспубліцы поле 2830 гектараў. 2030 з іх ужо пакладзены ў радкі на вылежку. Хорошее место. Влагоемкая земля, поэтому посевы получились очень удачные, как один, так и другой сорт. Внешне неотличимые. Посмотрим, как покажет после вылежки, какие будут выхода волокна и какое наличие этого волокна, качество волокна в конце концов. Самое важное – произвести продукт и его продать, а его возможно продать только тогда, когда он соответствует по качеству нужным требованиям. Адпавядаць усім ім свайго роду мастацтва, угадаць, калі сеяць, затым вызначыцца з угнаеннямі, асабліва з азотам унясеш больш, лён паляжа не дадасі, не будзе сцеблістою, якім і сэнс усіх намаганняў у гэтай сувязі. Лён – самая складаная з культур, якія ёсць у сельскай гаспадарцы. Местами, вот мы видим на данном участке, это та грань, которая есть. То есть лён практически весь стоит, но отдельные маленькие там участочки, видим, уже вот ветры и дожди ложат. Это максимальный урожай такой, который может, так скажем, больше 20 центнеров волокна в переводе. Гэта на ўзроўні еўрапейскіх паказчыкаў, дакладней паказчыкаў французскіх льновытворцаў, асноўных разам з беларусамі ігракоў на сусветным рынку льноперапрацоўчай вытворчасці. Такую ураджайнасць 20 центнераў льновалакна з гектара далі два доследныя сарты «Грант» і новы французскі «Араміс», за якімі бліжэйшая перспектыва вытворчасці. Праскоў Якіменка, Сергей Матвейчук, телерадыёкампанія «Брест».